Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Лукашэнку могуць надаць званне Героя Беларусі. Найвышэйшую узнагародай у краіне дыктатара прапанавала ўганараваць дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Марына Лянчэўская. Паводле чыноўніцы, Лукашенко заслуговае ўзнагароды за касмічны ўклад у збліжэнні нашай краіны з Расіяй. Ужо хто-хто, а ён заслужыў гэтую ўзнагароду. Ёсць, праўда, нюанс. Прэзідэнт у нас хоць і самы народны, але і самы сціплы. Але сёння УНС, а гэта паводле Канстытуцыі голас народу, надзелены паўнамоцтвамі прымаць рашэнні о прысуджэнні такіх узнагародаў. Мне здаецца, гэта нагода задумацца і выправіць гістарычную несправядлівасць. Напярэдадні дыктатар атрымаў найвышэйшую ўзнагароду Расіі – ордэн Андрэя Першазванага. Урачыстая цырымонія адбылася ў Москве. Награжден Лукашенко Александр Григорьевич, президент Республики Беларусь, председатель Высшего государственного совета Союзного государства. Беларусь паглыбляе сваю фінансавую залежнасць ад Расіі. Чарговы крэдыт ад суседняй краіны пойдзе на закрыццё дзіры ў бюджэце на 2025 год. Пра гэта заявіў міністр фінансаў Юрый Селівестраў. Паводле чыноўніка дэфіцыт бюджэту складае 4,5 мільярда беларускіх рублёў. Колькі грошай вылучыць Расіі невядома, але адзначаецца, што агулам вонкавае прыцягненне складуць 1 мільярд. Раней стала вядома, што паступленне ў 2025 запланаванае на ўзроўні 45 мільярдаў 836 мільёнаў беларускіх рублёў, а выдаткі 50 мільярдаў 295 мільёнаў рублёў. Пры гэтым рэкордны за апошнія 5 гадоў дэфіцыт бюджэту назіраўся сёлета больш за 4,5 мільярда. Кожны чацвёрты беларус мае праблемы з псіхічным здароўем. Такія звесткі прывёў працаўнік Беларускага дзяржаўнага медычнага універсітэту Сергей Давідоўскі. Сярод парушэнняў, на якія пакутуюць беларусы, трывога, дэпрэсія і разлад адаптацыі. Пры гэтым навуковец адзначыў, што грамадзянаў нашай краіны ёсць магчымасць атрымаць псіхатэрапеўтычную і псіхалагічную дапамогу, у тым ліку бясплатна. Паводле Сусветнай арганізацыі здароўя, Беларусь займае 8-ю пазіцыю са 180 краінаў у свеце у колькасці асобаў з дэпрэсіяй. Пасля 2020 года беларускія псіхолагі фіксавалі рост посттраўматычных разладаў ва ўдзельнікаў пратэстаў. Паводле даследавання псіхалагіні Ольгі Вялічкі, больш за 90% беларусаў пасля турэмных тэрмінаў і сотні ў штрафным ізалятары перажывалі псіхозы, трывогу і нервознасць. Страх ізаляцыі і мелі думкі аб суіцыдзе. Сілавікі затрымалі Мінчука, які вярнуўся з Еўропы ў Беларусь. Маладзёна абвінавачваюць у распаўсюдзе наркотыкаў. Затрыманне здзейснілі супрацоўнікі галоўнага ўпраўлення органаў унутраных справаў і байцы Алмазу. Паводле прэс-службы МУС Мінчуку 21 год. Некалькі гадоў таму ён нібыта стварыў 2 наркашопы і распаўсюджваў рэчывы праз закладкі. Сілавікі сцвярджаюць, што ў 2021 годзе хлопца асудзілі паводле пратэставага артыкулу, пасля чаго той з'ехаў у Еўропу. Минчанин удаленно привлек 28-летнего закладчика, который по его указанию забирал оптовые партии, осуществлял фасовку и раскладывал наркотик по тайникам. Сёлета ў лютым ён вярнуўся ў краіну і нібыта працягваў збываць наркотыкі. Паводле ведомства цяпер наркашопы ліквідавалі. Свята-Елісаветінскі манастыр, што падтрымлівае агрэсію Расіі ва ўкраіне, больш не будзе ўдзельнічаць у кірмашах царкоўнай прадукцыі ў Італіі. Аб гэтым паведамляе Народная амбасада Беларусі, якая і дамаглася выключэння установы з мерапрыемстваў. Падчас сустрэчы з арганізатарам кірмашоў Габрыэлі Альберці прадстаўнікі амбасады распавялі, што манастыр вядомы сваімі сувязямі з рэжымам Лукашэнкі і падтрыманнем расійскага войска. Манашкі збіраюць для вайскоўцаў харчы, сродкі гігіены, ладзяць для іх канцэрты і збіраюць сродкі, на якія набываюць экіпіроўку, аўтамабілі, цеплавізары і іншую тэхніку. Напрыканцы верасня Белсат пісаў пра гандаль мінскай абіцелі на фестывалі трох культураў у польскім горадзе Владава. Тады арганізатары заявілі, што ў наступным годзе манастыр не атрымае запрашэнне. А вось італьянскі арганізатар падобных кірмашоў пастанавіў ужо сёлета забараніць беларускім манашкам Свята-Елісаветінскага манастыра браць удзел у святах. Польшча анулявала пашпарт суддзі Томаша Шмідта, які збег у Беларусь сёлета ў траўні. На радзіме яго абвінавачваюць у шпіянажы на карысць іншай дзяржавы. Паводле выдання газета «Выборча» такая захада абмяжуе перасоўванне Шмідта паміж краінамі. Маўляў, цяпер, каб перасекчы мяжу, яму спатрэбіцца новы пашпарт. Пасля пабегу ў Беларусь Томаш Шмідт запытаў там палітычны прытулак. Былы суддзя, супрацоўнік праўладнага агенцтва «Белта». Актыўна супрацоўнічае з беларускай прапагандай, нярэдка выступае з абвінавачваннямі на адрас Польшчы. Таксама мужчына ёсць стваральнікам фонду «Польская праўда», які займаецца, цытата, умацаваннем сяброўства паміж грамадзянамі Еўразвязу, Беларусі і Расіі, а таксама абаронай людзей
правы якіх парушаюцца на тэрыторыі ЕЗ. Амаль 3000 беларусаў звярнуліся па міжнародную абарону ў Польшчы. Гэткія звесткі на 9 месяцаў бягучага года прыводзіць выданне «Жэчпасполіта». Агулам з 2020 і да лютага 2024 больш за 10 тысяч беларусаў падалі заявы на прадстаўленне статусу уцекача. Колькі з іх атрымалі станоўчае рашэнне, не паведамляецца. Паводле выдання, сёлета на міжнародную абарону ў Польшчы звярнуліся больш за 12 тысяч замежнікаў. Найбольшая група грамадзяне Украіны. За імі ідуць беларусы. Тройку замыкаюць расейцы. Урад Польшчы пастанавіў выдзеліць дадатковыя амаль 20 мільёнаў злотых для медычнага абслугоўвання і выплаты сацыяльнай дапамогі, якая аказваецца людям падчас разгляду справы. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочу ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.